Похвалённый Иисус Христос! Вельми рады сустрэцца з вами на катэхезе, якая будзе прысвечана наступнаму і заключнаму сакраменту, якому, спадзяюся, вы самі нам адкажаце, бо распавядаць пра гэты сакрамент мы будзем удваіх. Мяне завуць Аркадь, а гэта моя жонка Анна. Гаворка пойдзе пра тое, што звязвае вашых маму і тату. Можна сказаць, што плён гэтага сакраменту вы бачыце перад сабой усё ваше жыццё. Магчыма, вы ўжо зразумелі, што размова пойдзе пра сакрамент сужанства. Але перад тым, як мы распачнем гэтую катэхезу, давайте памолімся. У імя Айца, і Сына, і Духа Святого. Амен. Духу Святы, увайдзі ў наше сэрце, асвяці наш розум, дапамажы нам добра зразумець і адказаць на тую ласку, якую Ісус Христос дае нам праз святыя сакраменты. У імя Айца, і Сына, і Духа Святого. Амен. Праверым, хто з вас мае добрую памяць і зможа адказаць на пару пытанняў па прошлым катэхезам. Першае пытанне. Колькі сакраментаў ёсць у касцёле? Можа, ты ведаеш, Анна? Я ведаю. Гэта 7 сакраментаў. Добра, наступнае пытанне. Хто даў чалавеку сакраменты? Ісус Христос. Які сакрамент з'яўляецца самым першым сакраментам у жыцці чалавека, без якога немагчым ніякі іншы сакрамент? Ён яшчэ завецца варотамі сакраментаў. Ведаю, што адказ ужо ёсць. Так, ёсць. Безумоўна, гэта сакрамент хросту, праз які чалавек становіцца дзіцём Божым, далучаецца да супольнасці касцёла. Наступнае пытанне. Які сакрамент з'яўляецца самым важным, вакол якога гуртуецца ўсё жыццё святого касцёла? Гэта сакрамент Еўхарыстыя, найсвяцейшы сакрамент, святая камунія, у якім сам Ісус Христос дае нам сабе под постатями хлеба и вина. Добра, малайцы. Спадзяюся, вы все отказали верно на гэтае пытанне. Давайте распачнем от самого початку. Увогуле, где мы бачим початок сакрамента суженства? Анна, распавядзі. Сакрамент суженства мае глубокие и давние корыни. На самом початку, на прикладе створения женщины из ребра мужчины, Бог показывает их одинность у Суженском союзе. Вы памятуете, что Бог есть один, але у трех особах. И пригоже это можно уявить на прикладе трилистника. И он один, але мае три листки. Так и Суженский союз мужчины и женщины двоих з'являются одним – сям'ёй. Святое Писание об этом говорит так. Пан Бог вырашил, что Адаму не добро быть одному, и привел Пан Бог усіх живёл до человека, каб ён выбрал себе помощника. Але Адаму не знаходился помощник, який был бы подобный до яго. Тады Пан Бог наслал на человека сон. И калі ён заснул, вынул одну з яго рабрын и створил жанчыну, и провел ее до Адама. Давайте зараз почитаем у Святым Писанні, что отказал Адам. И сказал Адам: «Гэта цяпер кость с костей моих, да тело с тела моего. И она будет называться жонкою, бо взята она от мужа. Тому покине мужчина батьку своего и мати, и прилепится до жонки своей, и будут одна плоть». Звертаю вашу увагу, что Пан Бог створил суженскую пару от самого початку – Адама и Эву. И это были именно мужчина и женщина.
ні дві жанчыны, ні два мужчыны, ні нехта там яшчэ з кем-то, а дакладна дві асобы мужчынскага і жаночага полу. І толькі такая пара можа звацца сушонкамі, паводле таго, як было задумано самим Створцам. Вы, напэўна, уже ведаеце, что сакрамент – гэта ёсць бачны знак нябачнай Божай ласкі. Скажы, Анна, што ёсць бачным знакам у гэтым сакраменце? Бачным знакам з'яўляецца першнае прыштое, што будучыя сужонкі ад чыстага сэрца без прымусу прызносяць прысягу, формулу сужынскай згоды. Так і мы з Аркадзем прымалі сакрамент сужынства, пасля абменьвалі з перстянькамі і также атрымлівалі благаславленне ад святара. Ось паглядзіце, як гэта адбылося з нашымі сябрамі Насцей і Александрам. Паколькі вы збіраецеся заключыць святы сужынскі саюз, падайце адно аднаму правую і выкажыце перад абліччам Бога і яго касцёлу сваю. Я Александр. Беру тебе Анастасию. Беру тебе Анастасию. Себе за жену. Себе за жену. Обіцаю заховаць табе вернасць. Я абіцаю заховаць табе вернасць. У шчасці і няшчасці. У шчасці і няшчасці. У здароўі і хваробі. У здароўі і хваробі. А таксама любіць і шанаваць цябе. А таксама любіць і шанаваць цябе. Ва ўсе дні жыцця майго. Ва ўсе дні жыцця майго. Я Анастасія. Я Анастасия. Беру тебя, Александра. Беру тебя. Сабе за мужа. Сабе за мужа. Я обіцаю заховаць табе вернасць. Я обіцаю заховаць табе вернасць. У шчасці і няшчасці. У шчасці і няшчасці. У здароўі і хваробі. У здароўі і хваробі. А таксама любіць і шанаваць цябе. Таксама любіць і шанаваць цябе. Ва ўсе дні жыцця майго. Ва ўсе дні жыцця майго. Что Бог злучил, человек нехай не разлучает. Заключенное вами суженство авторитетом католического кощева я подтверждаю и благословляю у имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Можно поцеловаться. Да. Зараз давайте еще раз уважливо послухаем словы гэтай прысягі. Я, Аркадзь, бяру цябе, Анна, сабе за жонку і абяцаю захоўваць табе вернасць у шчасці і няшчасці, у здароўі і хваробе, а таксама любіць і шанаваць цябе ва ўсе дні жыцця майго. Гэтыя жа словы прамаўляе і жанчына абранаму мужчыне. Мы бачылі, што ўвесь час тыя, хто прымае сакрамент сужынства, стаяць перад алтаром, глядзяць на алтар. І толькі падчас вымаўлення сужонскай прысягі паварочваюцца ліцом адзін да аднаго. Гэта ёсць вельмі важны момант, які паказвае, што найважнейшым з'яўляецца сам Бог, які прысутны тут і зараз, які сам благаславляе саюз двух сваіх дзяцей, у якім яны будуць трываць усё сваё жыццё. Не пачуцці маладых людзей, нават не проста жаданне іх быць заўсёды разам. Калі мужчына і жанчына, улюблёныя адзін у аднаго, але абапіраюцца толькі на свае ўласныя сілы, то пры ўзнікненні цяжкасці ў жыцці, напрыклад, цяжкасці на працы, матэрыяльныя складанасці, сувязь паміж імі можа знікнуць. Яны аддаляюцца адзін ад аднаго. Я ўпэўнены, што кожны з вас мае прыклад са свайго ўласнага жыцця, калі ў вас быў альбо была сябар,
сяброўка, і вы былі ўпэўненыя вельмі моцна, што будзеце сябраваць заўсёды. Але так здарылася некае, можа, непаразуменне, што вы разышліся і болей не сябруеце. Але калі мужчына і жанчына спадзяюцца на Бога і свядома прымаюць ад яго сакрамент сужэнства, то ў выпадку выпрабаванняў і цяжкасцяў, нават калі іх рукі разамкнуцца, Пан Бог захоўвае іх еднасць. Любоў Божая з'яўляецца тым акумулятарам, які пастаянна будзе даваць сілу мужу і жонцы пераадольваць канфліктныя і крызісныя сітуацыі. Гэта і ёсць та нябачная ласка, якую атрымліваюць сужонкі, прымае гэты сакрамент. Зараз замацуем тое, што ўзналі на гэтым занятку. Сужэнства. Гэта сакрамент, у якім хрысціяне, мужчына і жанчына вольнага стану, заключаюць паміж сабою непарыўны саюз і атрымліваюць ласку для вернага выканання ўзятых абавязкаў. Рысы сужэнства. Непарушнасць. Сужэнскі саюз заключаецца да канца жыцця. Развод немагчымы. Адзінасць. Адзін мужчына мае сувязь з адной жанчынай. Вернасць сужонкаў. Скіраванасць на нараджэнне і выхаванне дзяцей. Галоўныя абавязкі сужэнцаў. Жыць у згодзе, любові і вернасці да смерці. Разам выхоўваць дзяцей. Клапаціцца пра іх зямное жыццё і рэлігійнае выхаванне. Дапамагаць адно аднаму ў імкненні да зямнога і вечнага шчасця. Зараз помолімся на заканчэнне катэхезы. І я раскажу вам, як сыграць у ігру вікторыну «Кахут». У імя Айца і Сына і Духа Святого. Пані Боже, Ты стварыў чалавека на свой вобраз і падабенства. Прагнеш, каб жанчына і мужчына, злучыўшыся ў сужэнстве ў адно цела, каб дзяліліся вернай любоўю і Тваёю моцаю стваралі шчаслівую сям'ю. Прашу ў Цябе, ласкі дзеля маёй сям'і, усіх сужэнстваў на Беларусі, у імя Айца, Сына і Духа Святога. Зараз я распавяду вам, як вы можаце сыграць у інтэрнэт-ігру вікторыну «Кахут» па тэме «Сакраменты касцёла». Дзеля гэтага вам патрэбны любы гаджэт з выхадам у інтэрнэт. У адраснай строке браузера, на лацінскай раскладке, клавіатуры, неабходна набраць www.kahoot.it і націснуць Enter. Пасля загрузкі сайту Kahoot трэба ўвесці нумар ігры. Гэта 0216-00-89. И опять натиснуть Enter. После загрузки у поле никнейм трэба ўвесці сваё імя і націснуць OK Go. Ігра пачалася. Пасля адказу на ўсе пытанні вы ўбачыце іншых гульцоў,
і кількість балів, які ими були набрані. Той, хто набрав найбільшу кількість балів, той переможця. Коли ми на катехезах спаборнішаємо з дітьми, то ті, хто переміг, отримують солодкий приз. Гэта ідея для ваших батьків.